Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна, у гэты дзень і ў гэты час з рэгулярнасцю раз на 2 тыдні мы сустракаемся з нашим выдатным экспертам, кандыдатам гістарычных навук, аглядальнікам Яўгенам Красуліным. Добрый дзень, спадар Яўген. Дзень добры. Мы з вами сёння вырашылі з гістарычнага і сучаснага пункту гледжання падысці да пытання нацыянальнага дыялогу, расколу грамадства і гэтак далей. Не просто так, таму што гэтую тэму пачалі вельмі актыўна апрацоўваць як прапаганда з аднаго боку, так і рэжымныя прадстаўнікі, чыноўнікі, здаецца, нават сам Лукашенко, і дэмакратычны бок дзесьці таксама гэтую тэму падхапіў з нагоды таго, што ўсё ж таки трэба можа мяняць рыторыку, трэба адмаўляцца ад стратэгіі ціску і ісці да перамоўнай стратэгіі, а калі перамовы, то гэта нейкі нацыянальны дыялог, ну і ўсё іншае прыгожае з дадаткам нацыянальны і ці нацыянальная. Так вось давайте про гэта і паговорым, але пачнем з іншага. А што такое увогуле нацыянальны дыялог, калі браць класічнае разуменне гэтага тэрміну? Ну тут, власна кажучы, няма устойлівых дэфініцыяў гэтага паняцця нацыянальны дыялог. Но тут па замоўчванні пад гэтым разумеецца, калі бакі нейкага канфлікту, як правіла, гэта звязана з унутранымі зноўку узброенымі канфліктамі, грамадзянскія войны, ці, скажем, якія-небудзь там сепаратысцкія рухі. І калі гэта прыходзіць да нейкай кропкі, калі далей для ўсіх бакоў толькі пагаршэння, вось пачынаюць казаць пра нацыянальны дыялог. То бок, гэта метад і інструмент вырашэння таго ці іншага ўнутранага канфлікту. Як правіла, гэта глобальны ўнутраны канфлікт, калі казаць пра менавіта нацыянальны дыялог. Бо дыялогі зноўку ўнутры грамадства могуць быць вельмі рознымі, вельмі розных узроўняў, вельмі рознага накалу. Некаторыя, дарэчы, прымаюць гэта за раскол у нацыі, гэтыя дыялогі, хаця яны уласцівыя, власна кажучы, усім нацыям, падаецца, ва ўсе часы. І тут зноўку, што варта адзначыць, нацыянальны дыялог, ён інструмент хоць і істотны, але вельмі далікатны. Карыстацца ім варта вельмі асцярожна, і як паказвае гісторыя, нацыянальны дыялог далёка не заўжды прыводзіў да, скажем так, станоўчых пераменаў, станоўчых вынікаў. Можна я вас пераб'ю, спадар Яўген? Мы вось да гэтага гістарычнага досведу яшчэ дойдзем, таму што гэта ў прынцыпе наша і асноўная мэта праз гістарычны досвед паглядзець на сённяшнюю сітуацыю і, можа быць, спрагназаваць будучую. Я чаму менавіта гэтае пытанне ад пачатку задаў? Таму што калі нам тут зараз у вушы ўганяюць тэзісы пра нацыянальны дыялог, нацыянальнае прымірэнне, і мне просто хацелася больш разабрацца, што гэта азначае для того, каб зразумець, беларускае грамадства, беларуская нацыя сёння знаходзяцца ў такім стане, што ім патрэбны менавіта нацыянальны дыялог і нацыянальнае прымірэнне, ці ўсё ж таки гэта перабольшванне? Вось, уласна кажучы, вы мяне перапынілі перад тым, як я хацеў перайсці да другой, скажем так, сітуацыі, калі ўзнікае патрэба ў нацыянальным дыялогу. Гэта не толькі грамадзянская вайна і іншы ўзброены канфлікт, гэта сітуацыя, калі нацыя ад стану дыктатуры аўтарытарнага рэжыму пераходзіць, ці, скажем так, жадае перайсці да дэмакратыі. Ось тады таксама часцяком узнікае тэма нацыянальнага дыялогу, і тут якраз вельмі шмат у нас прыкладаў у гісторыі. Усё, канешне, мяне цягне на гісторыю. Тут зноўку я хацеў бы метадалагічна крышачку зрабіць отступ, бо часцяком і потым у чаце і у коментах пад нашымі сюжэтамі можна пабачыць коменты, што што нам гэтая гісторыя, што яна нам дае.
яна нам нічога не дае, нас цікавіць не тое, што было там калісьці ці што адбываецца там дзе-небудзь у Афрыцы ці ў Азіі, нас цікавіць тое, што адбываецца цяпер у Беларусі, што будзе з намі. Да, я яшчэ дадам самы любімы тэзіс, выраз такі, што гісторыя вучыць нас таму, што гісторыя нас нічаму не вучыць, да? Гісторыя нас нічаму не вучыць толькі таму, што мы не жадаем гэтаму вучыцца. Бо ёсць усё ж таки такая ўласцівасць у чалавека, ён як яму не тлумачыць, што гэта кепска, но ён хоча вучыцца на сваіх уласных памылках, хаця людзі да яго здзейснілі вялікую колькасць такіх жа памылак, і вось каб пазбегнуць даволі складаных наступстваў і даволі цяжкіх наступстваў, варта толькі паглядзець, як было ў іншых. І тут зноўку яшчэ адна метадалагічная заўвага. Ўсё ж таки беларусам крышачку так уласцівы у чымсьці расізм. Мы лічым сабе так не тое, што вышэйшымі людзьмі. У нас гэта спалучаецца якраз вельмі цікава і парадаксальна ад максімальнага самапрыніжэння да ўзнесення нас над іншымі народамі, асабліва з нееўрапейскіх рэгіёнаў, маіх улюбёных. І вось лічыцца, што там, скажем, у адной і той же сітуацыі людзі розных, скажем, нацыянальнасцяў там ці умоўна расаў, хаця мне не падабаецца гэты тэрмін расы, яны будуць паводзіць сябе по-рознаму. Ды не, як правіла, намі рушыць адна і тая ж матывацыя, адны і тыя ж матывацыі. І калі паглядзець на праявы грамадстваў у розных рэгіёнах, але прыкладна ў аднолькавых сітуацыях, мы пабачым, што там заўжды прысутнічаюць нейкія універсальныя эфектыўныя моманты, нейкія універсальныя неэфектыўныя моманты. І гэта дазваляе нам, паглядзеўшы на досвед іншых народаў, на іхнія памылкі, крышачку так збочыць, калі нас панясе не туды. І вось я, як чалавек, які ведае сусветную гісторыю, ўсё ж таки спрабую выкарыстаць гэтыя веды хоць крыху на карысць беларусам і Беларусі, зразумела, у тым ліку і сабе, бо ўсё ж таки ад беларусаў я сябе не аддзяляю. І у выніку мы можам атрымаць вось цудоўны набор, які мы цяпер і абмяркуем, спадзяюся, што такое нацыянальны дыялог вось у розных краінах, як яго ўспрымалі, як ён адбываўся, да якіх вынікаў ён прыводзіў. І тут зноўку варта адзначыць, што ёсць вось сам факт нацыянальнага дыялогу, ёсць наша ацэнка і нашы, скажем так, суджэнні пра гэта. І яны далёка не заўжды могуць супадаць у розных людзей, у назіральнікаў, і, скажем так, далёка з не ўсімі агульнапрынятымі высновамі можна пагадзіцца. Но тут зноўку мы ж не будзем казаць, што мне не падабаецца гэтая выснова, таму мы яе адвергаем. Не, трэба прыводзіць аргументы. Вось зноўку мы паспрабуем знайсці аргументы у падтрымку той ці іншай пазіцыі, тых ці іншых ацэнак гэтых самых нацыянальных дыялогаў. Вось давайте тады ўсё ж таки, калі гістарычныя прыклады, то менавіта можа быць тое, што бліжэй да нас у тым сэнсе не ў часе, а ў спалучэнні таталітарны, ці аўтарытарны з прыкметамі таталітарнага рэжыма, грамадства, там нейкая там, я не ведаю, там апазіцыя ці што, і нацыянальны дыялог і вынік. Што можна сказаць? Тут зноўку я б не стаў шукаць, што бліжэй, што далей, бо вось як вы і казалі, што ёсць блізкія да нас прыклады ў даволі далёкіх перспектывах гістарычных. Тут зноўку можна ўзяць вельмі шмат момантаў, вельмі шмат мадэляў. Іншая справа, зноўку, вось загадзя гэта мы абгаворым, мы ж яшчэ не ведаем, да якой сітуацыі мы дойдзем. Вось тая сітуацыя, якая існуе на бягучы цяперашні час, гэта адно. Но мы бачым, што ў цяперашнім свеце і ў нашым рэгіёне сітуацыя змяняецца вельмі хутка. З'яўляюцца новыя фактары, адыходзяць старыя фактары на задні план, і у выніку вось цяпер мы не можам казаць, з якіх стартавых пазіцыяў мы ўсё ж таки падыдзем да пераменаў. Не скажу да дыялогу нацыянальнага, бо гэта толькі адна з магчымых опцыяў далейшага разгортвання падзеяў. Вось, но для нас ўсё ж таки невядомыя гэтыя стартавыя пазіцыі, таму
паспрабуем закрануць некаторыя моманты, якія ілюструюць розныя стартавыя пазіцыі. Ну і пры гэтым зноўку добра ілюструюць саму сутнасць вось гэтага нацыянальнага дыялога. Вось як паказвае гісторыя, трэба, каб для дыялогу, сама этымалогія слова дыялог так прадугледжвае, каб былі два бакі. То бок, каб былі дзве сілы, гатовыя сустрэцца і штосьці абмяркоўваць. Прычым абмяркоўваць штосьці вельмі істотнае, паколькі вось сам узровень нацыянальнага дыялогу пра гэта сведчыць. І кожны бок, канешне, падыдзе са сваімі мэтамі да гэтага дыялогу. Далей пытанне, наколькі гэтым бакам атрымаецца у гэтых бакоў рэалізаваць свае жаданні. І тут я бы прапанаваў у першую чаргу, каб мы так зразумелі, чым можа быць нацыянальны дыялог, прыклад некаторы час таму вядомай і улюбёнай нами М'янмы. Я думаю, некаторыя памятаюць гэтую краіну, яна знаходзіцца ў Паўднёвай Азіі. Там быў працэс дэмакратызацыі пасля доўгага перыяду вайсковай дыктатуры, кіравання вайсковай хунты. Дарэчы, вось што цікава, звычайна лічыцца, што вайсковыя дыктатуры не надта працяглыя па часе, і звычайна лёгка пераход ад іх адбываецца да дэмакратыі. Вось М'янма гэта не той выпадак. Там хунта дзейнічае даўно, з некаторымі перерывамі акурат на гэтыя нацыянальныя дыялогі. Вось першы нацыянальны дыялог у М'янме быў аж 60-62 год. Вось там спрабавалі вайскоўцы перайсці да дэмакратызацыі, перайшлі, былі праведзены выбары. Прыйшоў дэмакратычны цывільны ўрад. Падаецца, ўсё прыгожа, цудоўна. Але 2 гады праходзяць, зноў вайсковы пераварот. Прычым здзейсніў яго той самы чалавек, які ініцыяваў гэты самы нацыянальны дыялог крышачку раней. І далей гэты чалавек 62 аж па 88 кіруе, такі генерал Невін. Яго звяргаюць нечакана для нас. У выніку мірных пратэстаў. Не тое, што звяргаюць, ён вымушаны сысці з улады. У 88 годзе былі масавыя пратэсты ў Бірме, у М'янме цяперашняй. У выніку чаго вось сыходзіць гэты самы генерал Невін, але генерал сыходзіць. І вось тут мы бачым адзін з хітрыкаў нацыянальнага дыялогу, які можа быць. Калі адна сістэма размаўляе з іншай сістэмай, вось сістэма вайсковай дыктатуры размаўляе сістэмай цывільнай дэмакратыі грамадзянскай. І вайсковая дыктатура, як сістэма, яна, канешне, зацікаўлена ў сваім захаванні. І вось дыялог зноўку. Дыялог, ён прадугледжвае кампрамісы. І які кампраміс можа цывільны бок, вось гэтая сістэма цывільнай дэмакратыі, прапанаваць боку вайсковай хунты? Ну тут відавочна, так? Хунта ўсё ж такі хоча пакінуць за сабой нейкія гаранты. Прычым, гэта універсальна. Гэта і М'янма, гэта і Лацінская Амерыка, гэта ўсходняя Еўропа, калі там даходзіла у канцы 80-х да нацыянальнага дыялогу, потым паглядзім, напрыклад, круглага стала ў Польшчы. І у выніку, вось, канешне, а дэмакраты, яны ж таксама, дыялог патрэбен, яго нельга зрываць. І таму мы ідзем на нейкія саступкі. Вы хаціце прадстаўніцтва ў парламенце? Запытваюць у вайскоўцаў. Хацім, канечне, не проста хацім. Мы патрабуем гарантую сабе, каб вы потым нас на кол усіх не пасадзілі. Вось, гэта наша самаабарона. Добра, будзе у вас гарантаванае прадстаўніцтва ў парламенце, нават большасць. Далей, хаціце новую канстытуцыю? Давайте складзем канстытуцыйную раду, і туды войдуць. Вы хаціце большасць, панове вайскоўцы? Так, хаціце, гэта можа не зусім слушна, но дзеля спакою нацыянальнага дыялогу, калі ласка, хай вас будзе большасць у гэтай канстытуцыйнай асамблеі. А далей, уласна кажучы, ўсё, справа тэхнікі. 4 гады пасядзелі ў гэтай асамблеі, папярэдне арыштаваўшы найбольш выбітныя апазіцыйныя фігуры. Потым увогуле выгналі апазіцыю з гэтай асамблеі, а потым вярнуліся, гэта 90-е гады ўжо ў М'янме.
нацыянальны дыялог і прымірэнне. Наступны прыпадак нацыянальнага дыялогу гэта 2000-е, там практычна пайшло ўсё часцей і часцей пра гэтыя нацыянальныя дыялогі па меры зніжэння рэсурсаў у хунты. Но зноўку вось любы дыялог гэта кансэнсус, так, і саступкі. Зноў 2000-е гады, 2003-2007 саступаем хунце, добра, хай яна пакідае за сабой прадстаўніцтва гарантаванае, хай яна пакідае за сабой гарантаваную прысутнасць у палітыцы на ўзроўні ўраду, хай яна зноўку адразае лідараў апазіцыі дэмакратычнай ад адміністрацыйных пасадаў. Вось канстытуцыя новая была прынята, для нас вельмі актуальная, думаю, у будучыні, па якой на пасаду прэзідэнта не мог прэтэндаваць чалавек, які не пражыў 20 год запар на тэрыторыі М'янмы да гэтага. Просто Аун Сан Су Чжи, прызнаны, сусветна прызнаны дэмакратычны лідар М'янмы, яна адразалася гэтым просто начыста. І, дарэчы, потым, калі сапраўды ўжо прыходзіць больш-менш дэмакратычны ўрад, для яе адмыслова давялося прыдумваць новую пасаду. Што, уласна кажучы, не дапамагло. Бо скарыстаўшыся вось гэтай, скажем, гэтым нацыянальным дыялогам, кансэнсусамі, у 2010-х годах вайскоўцы, ну, скажем так, крышачку аднавілі свае рэсурсы, дзякуючы таму, што эканоміка Бірмы ў гэты час аднаўляецца. За 2010-е гады, калі пайшла дэмакратызацыя, пайшлі інвестыцыі, какие-то там некаторыя санкцыі былі зняты. Дарэчы, прилетала ж у 2011 годзе аж цэлая Хілары Клінтон у М'янму паразмаўляць з гэтымі вайскоўцамі, з хунтай, як ухваленне за нацыянальны дыялог і вось гэтае памкненне да дэмакратызацыі. А скончылася ўсё чым? Калі вайскоўцы пабачылі, што яны прайгралі выбары 21-го году, дакладней гэта быў канец 20-го, ўсё, пераварот, і зноў гэтыя вайскоўцы пануюць. Бо калі мы ідзем у нацыянальны дыялог, у нас ёсць рызыка вось гэтага самага кансэнсусу, які з'яўляецца лазейкай для праціўнікаў дэмакратыі, якія праз гэтую лазейку, там, зноўку, перадыхнуўшы, ачуняўшы, перагрупаваўшыся, знайшоўшы новых спонсараў, новыя рэсурсы, яны зноў пойдуць у наступ. І вось, калі казаць пра сусветны досвед і пераход ад дыктатуры, там, аўтарытарнай, таталітарнай, да дэмакратыі, хутчэй кажуць не пра дыялог, а хутчэй кажуць пра нацыянальнае прымірэнне. Таксама вельмі непросты тэрмін з вельмі непростым напаўненнем. Но пакуль што для таго, каб, можа, пераканаць тых нашых слухачоў, хто не верыць у адпаведнасць прыкладу М'янмы і прыкладу Беларусі, возьмем яшчэ больш блізкі і па часе, і па геаграфіі да нас прыклад Польша, чый круглы стол зараз вельмі шырока, я бачу, цытуецца і праводзіцца як прыклад для нас, што вось, маўляў, гэта той інструмент, які запусціў перамены ў Польшчы. Калі мы паглядзім на гэты круглы стол, ну, уласна кажучы, там, канешне, вельмі таксама складаная гісторыя, там складаная структура была гэтага круглага стола, і тэмы, якія разглядаліся, там вельмі шырокая была тэматыка ў круглага стола, но лепш за ўсё паглядзець на кантэкст, у якім гэты круглы стол адбываўся, ягоныя вынікі і наступствы гэтых вынікаў. Вось круглы стол, ён распачынаецца, ну, размовы пайшлі яшчэ ў 88-м годзе, тады на фоне, ну, вось зноўку палітыкі перабудовы галоснасці, палітыкі аслаблення кантролю Савецкага Саюзу над цэнтральнай усходняй Еўропай, тады ўжо гаворкі не ішло, як у 80-х, пачатку 80-х, пра дактрыну Брэжнева, дактрыну абмежаванага суверэнітэту. Толькі рыпніцеся, нашыя войскі увойдуць. Гэта, дарэчы, была адна з, ну, скажем так, пазіцый у Ярузельскага.
у 81 годзе у ягоных размовах з польскім грамадствам, што ну давайте ўсё ж таки подумаем урэшце про нашу нацыянальную, скажем так, наши нацыянальныя інтарэсы, калі мы не спынем наши спрэчкі, там ваши гэтыя ўсе забастоўкі, дэманстрацыі, Савецкі Саюз просто увядзе войскі і ўсё, і будуць панаваць тут гэтыя самыя савецкія людзі. Вось у канцы 80-х такога ўжо не было, такой магчымасці. І зноўку гэта супольнае правіла, як толькі аслабляецца ціск на грамадства, грамадства як сціснутая пружына пачынае распраўляцца. І з пачатку 88 году у Польшы пайшлі масавыя страйкі, прычым гэта не пад кіраўніцтвам салідарнасці, а гэта была хутчэй ініцыятыва на месцах. Вось у жніўні таго ж 88-га Валенса ўжо хапаў за рукі кіраўнікоў страйкаў і казаў: ну слухайте, хлопцы, ўсё цудоўна, вы вялікія людзі, ну толькі давайте скончым страйкаваць і перайдзем вось да гэтага нацыянальнага дыялогу. Перайшлі. Вынікам было, ну, скажем так, быў набор дамоўленасцяў, у тым ліку па палітычнай рэформе. У чым гэтая палітычная рэформа заключалася? Вось практычна люстэркава з сітуацыі ў Бірме, М'янме. Калі папярэдняя эліта, вось гэтая аўтарытарная, яна хацела замацаваць за сабой свае прывілеі і ўплыў. Вось там была утворана пасада прэзідэнта у Польшы, і гэтая пасада, ну, фактычна была замацавана за Ярузельскім, вось лідарам камуністычнай Польшы тагачасна. Потым утвараўся двухпалатны парламент, і ў ніжняй палаце просто была квота, якая давала большасць прадстаўнікам старога камуністычнага рэжыму. Вось Сенат, верхняя палата, там свабодныя выбары былі, там перамог са 100 сенатараў 99 прадстаўнікі салідарнасці. Гэта па выбарах 89-го году, па вынікам вось гэта круглага сталу. Але Сенат, ён практычна не мае ніякіх рычагоў уплыву на той жа ўрад. А ўрад застаецца стары камуністычны. І такім чынам вось Сенат ёсць, ён, канешне, апазіцыйны, дэмакратычны, ўсё. Но ўсе астатнія вось гэтыя інстытуты улады з рычагамі кіравання застаюцца ў старой камуністычнай номенклатуры. Вось што б было, калі б не далейшае аслабленне Савецкага Саюзу, вось гэтая дэманстрацыя, што Савецкі Саюз не збіраецца больш умешвацца ў палітычныя працэсы Цэнтральнай Еўропы. Нагадаю, 89 год вельмі цікавая была падзея, гэтак званы панеўрапейскі пікнік на мяжы Аўстрыі і Угоршчыны. Вось была такая прапанова, узнікла, што давайте вось зробім такую сустрэчу людзей розных лагераў, адпаведна сацыялістычнага, капіталістычнага, без усіх гэтых забаронаў, бар'ераў, паказаць проста, што мы вось свабодныя людзі. Насамрэч, там было адначасова і прамацванне пазіцыяў савецкае кіраўніцтва Гарбачова, як ён адрэагуе на гэта. Ён адрэагаваў абсалютна спакойна, казаў: вашае права. Вось пасля гэтага пачаўся ўжо такі лавінападобны працэс знясення муроў, у тым ліку непасрэдна берлінскага мура, і адпаведна дэмакратызацыі гэтых краін. Вось гэта прыводзіць, дарэчы, да пераменаў у Польшчы, калі ўсе дамоўленасці круглага стала ідуць куды падалей, замест гэтага адбываюцца новыя сапраўдныя дэмакратычныя выбары, і вось з гэтага, уласна кажучы, пачынаецца рэальная дэмакратызацыя Польшчы. А калі б не яна, Ярузельскі там, падаецца, да 95-го году захоўваў за сабой пасаду прэзідэнта. Ну і ось уявіце, што было б з Польшчай, калі б гэта ўсё захавалася. Хутчэй за ўсё мы б назіралі тое ж самае, што і ў М'янме. Зноў адкат, зноў вяртанне да аўтарытарызму, калі польскія таварышы б знайшлі сабе новы рэсурсік, а яны цалкам маглі знайсці ў новай дэмакратычнай Расіі. Яна тады дэманстравала любоў да падобных рэжымаў. Вось, і мы б не бачылі той дэмакратычнай Польшчы цудоўнай, якую мы назіраем цяпер. І вось тут зноўку вось гэтая пастка нацыянальнага дыялогу,
якая патрабуе кансэнсусу, а гэты кансэнсус можа падарваць усе высілкі, усе мэты, якія ставяцца перад гэтым нацыянальным дыялогам, і замест пераменаў да лепшага гэта прывядзе толькі да кансервацыі, узмацнення таго кепскага, што было да гэтага. Два невялікіх удакладнення. Ну, одно найперш, я і тут акурат такі быў каментар ад нашага гледача, які піша: пакуль побач ёсць Расія, нічога у нас не зменіцца. Калі мы прыгадваем вось польскую акурат такі сітуацыю, вы узгадалі, што было аслабленне ў гэты момант камуністычнага Савецкага Саюза, адпаведна пэўнае аслабленне камуністычнай партыі Польшчы, якая пагадзілася тады ўжо под гэтым, на фоне гэтага аслаблення на пэўны пачатак дыялогу, ці там круглы стол гэта і гэтак далей. Але калі б далейшага аслаблення там России, не России ў дадзены момант, а Советского Союза, развалу не адбылася, усё пошло по сваім коле. То есть мы зараз у такім же фактычна сітуацыі, толькі маючы не Советский Союз, а Россию, але з тымі ж самымі імперскімі амбіцыямі. І калі некае аслаблення ажно да развалу России не будзе, то і как бы спадзяванне нават на тое, што нават калі будзе нейкі там круглы стол, нацыянальны дыялог і гэтак далей у Беларусі, то вынік непрадказальны. Дарэчы, лёгка прадказальны у прынцыпе, калі на... прынцыпе, так. І тут абсалютна справядліва. Зноўку спрабуюць закінуць вось гэты наратыў, што вы такія слабыя, вы не можете самастойна перамагчы свой рэжым, вам трэба абавязкова, каб хтосьці там Украіна, ці хтосьці яшчэ перамог Расію, і толькі тады вы здолееце чагосьці дамагчыся. Варта прызнаць, што так, гэта справядліва. Мы сапраўды не можам проціпаставіць наш рэсурс таму рэсурсу, які дае Расія рэжыму Лукашэнкі. І ніякіх сумненняў няма, што яна і будзе працягваць даваць гэты рэсурс, бо ад рэжыму Лукашэнкі шмат што залежыць у дабрабыце самой цяперашняй Расіі. І, уласна кажучы, вось калі ўзяць рэжым Лукашэнкі асобна, калі пераканаць нас саміх, вось што мы цяпер і робім у некаторай ступені, што не, Лукашэнка гэта асобна, Расія тут ні пры чым, і што можна дамовіцца з Лукашэнкам, вось пайсці з ім на дыялог, паслабіць санкцыі, то і зняць іх, а за гэта ён вызваліць палітзняволеных. Зноўку, дарэчы, прыгадваецца М'янма, у 2011 годзе Хілары Клінтон прылетела, бо хунта М'янмы вызваліла усіх палітзняволеных, і іх тады было 200 чалавек. 2011 год, 200 палітзняволеных вызвалены, прылятае дзяржсакратар Злучаных Штатаў Амерыкі як акт ухвалення вось гэта вызвалення, так? Практычна як прыезд Келага расцэньваецца цяпер. Праходзіць 10 год, колькасць палітзняволеных, ну вось я сёння паглядзеў, колькасць палітзняволеных 22 100 з нечым чалавек. 200 тады вызвалілі пад гэты нацыянальны дыялог і кампрамісы. Цяпер не знішчыўшы вось гэтую сістэму вайсковай хунты, прыйшло да таго, што колькасць палітзняволеных вырасла на парадкі. Тое ж самае, што ў нас, калі ў 15 годзе, 16 у адказ на вызваленне адзінак палітзняволеных, якія тады былі знятыя санкцыі, праз 5 год мы мелі ўжо на парадкі больш палітзняволеных. Гэта, дарэчы, паказвае, з кім можна весці дыялог. Яго ніколі нельга весці сістэмай, бо гэта ўзмацняе сістэму. Вось можна весці з людзьмі, з прадстаўнікамі сістэмы асобнымі, бо ў сістэме таксама людзі розныя. Ёсць людзі, я гэта дакладна ведаю, думаю, не я адзін, якія супраць той сітуацыі, якая цяпер склалася ў Беларусі, якія за тое, каб было, скажем так, была дэмакратызацыя, былі праведзены неабходныя палітычныя і эканамічныя рэформы,
каб была нармалізацыя з краінамі захаду, нармалізацыя ў поўным сэнсе гэтага слова. Не тое, што здыміце з нас санкцыі і мы будзем падсанкцыйныя тавары гнаць у Расію, асабліва вайсковы, і працаваць на военно-прамысловы комплекс расійскі. Што, дарэчы, вялікі выклік для будучыні Беларусі. Бо вось прайшлі перамовы, не памятаю, учора ці пазаўчора з губернатарам Саратаўскай обласці, і было вырашана размясціць у Беларусі, там ішла размова пра размяшчэнне ў Беларусі вытворчасці дронаў. Украінцы вельмі нервова на гэта адрэагавалі і пачалі казаць, што так, будзе у вас гэтая вытворчасць, вы будзеце законнай вайсковай цэлью. Што значыць, што ўжо не проста расійскія там дроны будуць падаць на нас, збіўшыся з курсу, а будуць паўнавартасныя абстрэлы беларускай тэрыторыі. І гэта будзе ўжо зусім іншая сітуацыя, зусім іншыя стартавыя пазіцыі для, там, скажем, вырашэння гэтай праблемы ў будучыні. Уплоть там да, не ведаю, вайсковай акупацыі можа дайсці. Ну і вось, калі казаць пра дыялог, вось што можа быць, гэта, паўтаруся, дыялог з асобнымі людзьмі. Тым больш усё роўна. Дэфіцыт кадраў, ён прымусіць новыя улады Беларусі пайсці на гэты дыялог з тымі людзьмі, якія вось цяпер працуюць у, скажем так, адміністрацыйных установах. І ад гэтага ўсё роўна нікуды не падзецца. Дарэчы, гэта таксама гісторыя паказвала, і ў гісторыі было, і гэта паказвае, што нічога страшнага ў гэтым няма. Нават тое, што ось такі прыкры факт у заходняй Нямецчыне у 50-е, 60-е гады там да 70% у некаторых дзяржаўных установаў дасягала колькасць былых чальцоў НСДАП, вось гэтай нацысцкай партыі гітлераўскай. Нават у ГДР, у Міністэрстве ўнутраных спраў, зараз кажу, гэта 54 год, 32% былых чальцоў НСДАП. А некаторыя чальцы НСДАП былыя займалі высокія пасады. Вось, напрыклад, кіраўнік аддзела кадраў Цэнтральнага камітэту аб'яднанай рабочай партыі Нямецчыны, гэта, ну, фактычна гэта КПСС у рамках ГДР. Ён быў чальцом НСДАП, і ён працаваў аж там до 89-го года у гэтым самым аддзеле. Быў адзін міністр, мне падаецца, сельскай гаспадаркі, які таксама до 89-го года прапрацаваў, хаця ў 43-м годзе ён, як баец вермахта, уступіў у НСДАП. Ось. Так што тут, калі мы кажам пра нацыянальны дыялог, я б усё ж такі звяртаў больш увагу на дыялог з асобнымі людзьмі, чым сістэмай. Бо калі мы вступаем у дыялог з сістэмай, якая яшчэ адчувае сваю сілу і якая жадае захавацца, мы адразу становімся у загадзя такія пройгрышныя пазіцыі. Грыша, мы зараз до гэтага вернемся, потому что вельмі важная таксама тэма, але Грыша Шарапаў піша: а што з адкатам ад дэмакратыі ў Сакартвэла, Грузіі? Мабыць, самы шакуючы і блізкі нам прыклад. Ну, можа быць, ён і шакуючы прыклад, але я не думаю, што ён датычна сённяшняй нашай тэмы актуальны, тому что ўсё ж таки у Грузіі, у Сакартвэла не праз нацыянальны дыялог, не праз нацыянальнае прымірэнне адбылася змена рэжымаў ад там таталітарнага, камуністычнага да дэмакратычнага, а зараз ідзе наадварот. Там що іншыя працэсы былі, і таму как бы хоць і шакуючы, я так разумею, прыклад і прыкры для нас гэты разварот у бок Расіі, але не датычны нашай сённяшняй тэмы. Ну, мне так падаецца, не? Ну, я бы ўсё ж таки казаў, што гэта варта памятаць, гэта варта ўвесь час трымаць у галаве і лідарам, і актывістам, і ўсім грамадзянам Беларусі, што, на жаль, па статыстыцы гіганцкая імавернасць вяртання да дыктатуры ў краінах, дзе гэтая дыктатура была нядаўна звергнута. І гэта зноўку, гэта тычыцца ў тым ліку і насельніцтва. Па той жа статыстыцы вялікая імавернасць, што людзі, якія до 18 год пражылі пры аўтарытарных рэжымах, у далейшым будуць галасаваць за палітыкаў з аўтарытарнымі такімі
схільнасцямі. Гучыць, канечне, як ну, не ведаю, вызначанасць, як канчатковы вырак, но насамрэч не. Тая ж статыстыка ўсё ж таки паказвае, што хоць гэтая пагроза і вялікая, тым не менш ёсць пазітыўныя моманты, пазітыўныя прыклады, калі краіны маглі гэта пераадолець. І, дарэчы, вось тут хочацца прывесці прыклад Уругвая. Калі Уругвай вось до 73-го году, гэта была такая лацінаамерыканская Швейцарыя, вельмі дэмакратычная краіна. У 73-м годзе хоп, аўтапераварот, прэзідэнт фактычна усталёўвае дыктатуру вайсковую, вельмі жорсткая дыктатура. Была па 85-й год, за гэты час кожны 50-ы уругваец прайшоў праз турму. Гэта больш высокі паказальнік, чым у нас, значна больш высокі. Быў момант, калі Уругвай быў чэмпіёнам на душу насельніцтва па палізняволеных. І потым, дарэчы, вось у 85-м годзе дыялог нацыянальны, кансэнсус і дамова з вайсковай хунтай, што яна сыходзіць з гарантыямі, што яе не будуць пераследаваць за тыя злачынствы, якія былі здзейснены. А там не толькі былі адвольныя арышты, былі забойствы, каля 500 чалавек загінула, вялікая плыня міграцыі была, шмат хто пакінуў Уругвай, у асноўным гэта мужчыны. І вось быў заключаны кансэнсус, но гэты кансэнсус пратрываў 4 гады. Тут уже не вытрымала грамадства. Бо дзеля таго, каб адбылася вось гэтая дэмакратызацыя і адбылося нацыянальнае прымірэнне, вось зноўку у нас прымірэнне так ёсць схільнасць разглядаць, як ну ўсё, памірымся, ўсё забудзем. Не, гэта не нацыянальнае прымірэнне. Калі мы паглядзім ну, па тым жа інтэрнэце, што маецца на ўвазе пад нацыянальным прымірэннем, абсалютная большасць спасылак будзе гэта судовыя працэсы з нагоды злачынстваў, здзейсненых падчас аўтарытарных рэжымаў. Бо нацыянальнае прымірэнне гэта не абдымашкі, а гэта ўсталяванне справядлівасці. Пакуль грамадства будзе адчуваць несправядлівасць, вось да таго часу не будзе гэтага нацыянальнага прымірэння. То есть такім чынам, калі наступным крокам пасля патэнцыйнага нацыянальнага дыялогу не стане нацыянальнае прымірэнне праз вось все гэтыя працэдуры, то асуджэнне тых, хто здзейсніў злачынствы, і праз незахаванне за папярэдняй сістэмай права і далей ажыццяўляць сваю ўладу і захоўваць свае прывілеі. Вось тады будзе кепска, калі гэта захаваецца. Тады будзем у гэтым зачараваным коле, як М'янма. 77 год на дадзены момант, 77 год, 3 месяцы і колькі там дзён у М'янме ідзе грамадзянская вайна. Гэта, дарэчы, прывітанне тым, хто заклікае ўзяць у рукі зброю. Узяць проста, элементарна. Нават калі яе няма. Яна адразу матэрыялізуецца, калі што. А вось выпусціць з рук зброю – гэта ўжо вялікая праблема. І гэта вось там могуць зысці дзесяцігоддзі і сотні тысячаў жыццяў. Но я ўжо маўчу пра патэнцыйную поўную гібель дзяржавы і нацыі. Ну, можна сказаць, што рэжымы Лукашенко асабіста ўжо пачаў рыхтавацца да нацыянальнага дыялогу праз забеспячэнне сябе пэўнымі гарантыямі. Вось дастаткова паглядзець, не так даўно прыняты закон пра гарантыі прэзідэнту і яго сям'і. Але вы давайте на завяршэнне вось гэтую тэмку закранем. Вы сказалі дыялог з асобнымі людзьмі. У нашай сітуацыі пра якіх асобных людзей можа ісці размова, калі, як усе кажуць, што ну без загада, там без Лукашэнкі гэты працэс не пачнецца і не будзе ісці. Ці гэта размова толькі пра тое, што пасля сыхода Лукашэнку, але вот з гэтым рэжымам тады можна спрабаваць нешта пачынаць. Давайте зноў, ну, па-першае, канешне, разумею, гэта
гэтую цікаўнасць да імёнаў, явак, пароляў, так, давайте назовіць паіменна, хто там гатовы выступіць супраць рэжыма з ягоных нетраў, так, адкуль яны фінансуюцца, яшчэ можна запытаць, давайте ўсё транспарэнтна рабіць. Я магу зноўку апеляваць да сусветнай статыстыкі. Абсалютная большасць завяршэння дыктатарскіх аўтарытарных рэжымаў гэта пераварот знутры гэтага рэжыму. І заўжды колькі вось, ну ёсць жа такая гістарычная, скажем так, праўда, такое назіранне, што колькі тыран не будзе забіваць людзей, ён усё роўна не здолее забіць таго, хто прыйдзе яму на змену. Вось, ну не здолее ён гэтага зрабіць. Вось усё роўна гэтыя людзі, якія звернуць яго, якія заменяць яго, яны застануцца жывымі. Адсюль, дарэчы, вось гэтая дынаміка да параноі у тыранаў, яны гэта разумеюць. Вось як у даўнія часы ў Кітаі быў адзін чалавек, заснаваў вялікую дынастыю. Дарэчы, цікавая назва ў літаратуры ў гэтай дынастыі мінская дынастыя. Это конец 14 стагоддзя. Чалавек быў такім простым хлопцам з паходжання, з вяскоўцаў, з сялянаў. Вось, но паколькі тады ішла барацьба супраць панавання манголаў, ён вось у гэтай барацьбе, ну так, барацьба на палову стаўкі бандытызм. Вось ён здолеў здзейсніць сабе кар'еру, выбіўся ў князі гэтай барацьбы і ў выніку аб'яднаў Кітай пад сваёй уладай. Параноікам быў страшэнным. Спачатку спрабаваў ліквідаваць усіх сваіх ворагаў, хто ваяваў супраць яго. Потым пачаў ліквідаваць сваіх паплечнікаў, бо пабачыў іх канкурэнтаў. Потым пачаў ліквідаваць тых, хто яго атачаў. Давяраў толькі сваім сынам. Вось ён падзяліў тэрыторыю Кітаю на такія сыноўнія царствы, сыноў прызначыў кіраваць, бо толькі ім давяраў. Но параноя штука мерзотная, яна зноўку прагрэсуе. У выніку ён перастаў давяраць і сынам і пачаў забіваць іх. Вось адзін сын знік, іншы памёр, і так вось, ну, не забіў ён таго, хто змяніў яго на пасадзе імператара. Ходзяць шуткі, хадзілі тады, правда, ніхто нічога не даказаў, што яго прыдушылі ў выніку. Бо параноя ўжо зрабілася вельмі небяспечнай для людзей. І вось любы тыран, які спрабуе абезапасіць сабе ад гэтай унутранай пагрозы, ён, як правіла, робіць усё, каб зладзіць для сябе такі ідэальны шторм, калі проста зберуцца, прыйдуць да яго ў спальню і там табакеркай, шарфікам, чым заўгодна, но з ім пакончыць. Вось. Ну, а далей ўжо можа быць і дыялог пра тое, як мы арганізуем вось гэтае жыццё. І тут, дарэчы, ёсць станоўчыя прыклады. Напрыклад, вельмі працяглая, больш доўгая, чым дыктатура Лукашэнкі, дыктатура Строснера у Парагваі. Яна скончылася тым, што проста яго папрасілі з пасады ягоныя бліжэйшыя паплечнікі, адзін з якіх нават быў ягоным зяцем. І ніхто не выступіў у абарону Строснера, яго, канечне, не прыдушылі, не прыбілі. Яму дазволілі сесці ў летак і вылецець з Парагваю, куды ён больш не вярнуўся. Ну, а тыя вось кіраўнікі гэтай змовы, па чарзе два чалавекі былі дэмакратычнымі прэзідэнтамі Парагвая, і з таго часу, уласна кажучы, у Парагваі ідзе дэмакратызацыя. І вось маё абшчэнне з рознымі прадстаўнікамі вось гэтай сістэмы, адміністраванне там, дзе заўгодна. Я сустракаў у тым ліку і ў раённых аддзелах міліцыі людзей, якія казалі, вось, маючы на ўвазе пад вам апазіцыю дэмакратычную беларускую, што мы з большай ахвотай будзем падпарадкоўвацца вам і выконваць вашы распараджэнні, чым вось гэтае распараджэнне гэтага таварыша. З гэтага я раблю выснову, гэта не толькі мае назіранні, потым я у размовах з іншымі людзьмі чуў тое ж самае, такія ж назіранні, но і гэта зразумела, но няма поўнага кансэнсусу, поўнай кансалідацыі ў любым рэжыме. Можам узяць Паўночную Карэю, куды ўжо горай і кансалідаваней, а ўсё роўна той же Кім Чен Ын то там свайго дзядзьку сабачкам мусіць скарміць, то забіць свайго брата далёкага дзе-небудзь за мяжой, бо няма зноўку на 100% кансалідаваных рэжымаў няма.
І вось у гэтым зноўку гарантыя таго, што дэмакратызацыя пойдзе і ну штосьці, што можна там пазначыць як нацыянальны дыялог, адбудзецца. Але на завяршэнне я просто зараз прачытаў такое меркаванне, што напярэдадні 5 угодкаў нашай рэвалюцыі 20-го года, напярэдадні канферэнцыі новай Беларусі, рэжым, які ж ну, недарэмна пачаў размовы гэтыя пра нацыянальны дыялог, усё такое, зараз запусціць якія-небудзь такія перамоўныя працэсы, умоўна кажучы, скіруе сваіх эмісараў узроўню, ну я не ведаю, там Васкрэсенскага, там Гігіна, Прыгермана, там якога-нибудь, ці яшчэ там якога-нибудь чыноўніка дробнай рукі. У Европе хапае людзей. Да, каб яны тут з кім-небудзь типа пачалі нейкія перамовы як пачатак такога нацыянальнага дыялогу, і што маўляў гэта будзе не больш як здзекі, каб паказаць, а што тут з вами тут, з кім тут гаварыць і хто каго вы вартыя з нашага боку, каб вам тут на перамовы даслалі. Ці варта ісці, калі раптам такое будзе, на такія перамовы, на такія дыялогі, як вам бачыцца ўвогуле развіццё сітуацыі? Як уже слушна у нас тут адзначалася у тым ліку і нашымі гледачамі, усё залежыць ад Расіі. Вось Расія, яна паставіла сваю мэту адрадзіць імперыю, паставіла сваю мэту распаўсюдзіць свой уплыў і на Еўропу ўсходнюю, цэнтральную, а можа і далі, як казаў Пуцін, у Расіі няма межаў. І вось тут, хацім мы гэтага не хацім, усё упіраецца ў пытанне Расіі. Цяпер Расія ў вельмі цяжкім стане. Эканоміка, як бы там не крычалі, што ў яе ўсё цудоўна, эканоміка коціцца пад адхон. Яны, канешне, выйшлі на магчымасць утвараць там вялікую колькасць дронаў і прымяняць там па 2000 за адну ноч супраць Украіны, но доўга яны гэта не здолеюць рабіць. І Расіі патрэбна ўсё ж такі нейкая перадышка. І, канечне, для Беларусі таксама, бо Расія выступае галоўным спонсорам рэжыму, і рэжыму таксама патрэбна перадышка, бо тут ужо ну, немагчыма скрываць і страты працоўнай сілы, больш за 1 мільён чалавек, а я думаю, яшчэ болей. І зноўку гэта ж трэба ўсё, каб ну хаця б жыў той самы рэжым, каб у яго было нейкае харчаванне, так, нейкі рэсурс. З боку Расіі завяршаецца рэсурс, унутраны рэсурс і так быў ніякім. І тут, канечне, трэба, каб была перадышка. Вось тут мы ідзем на захад, не першы раз же ідзем. Ну, у 15-м годзе хадзілі, у 2008-м хадзілі на захад, хто памятае. Вось гэта дазваляла рэжыму існаваць далей і далей, але не змяняла ягоную сутнасць. І вось калі не скончыць з рэжымам, уласна кажучы, гэта музыка будзе вечнай. І мы будзем толькі назіраць, як, ну, хто, канешне, ацалее, наколькі парадкаў будзе ўзрастаць колькасць палітзняволеных. Ну а у нас усё ж таки такая сітуацыя, што хутчэй за ўсё паралельна з гэтым мы будзем назіраць і тое, што з мірных нябёсаў пасыплюцца і ракеты, і бомбы, і дроны. І вось тут зноўку мы прыйдзем ужо да абмеркавання, а што там было пасля акупацыі Нямецчыны, пасля акупацыі Японіі, як яны пераадолевалі ось тое, куды яны залезлі, дзякуючы сваім таталітарным рэжымам. Дзякуй вялікі. Вось на такой не вельмі, скажем так, пазітыўнай ноце, але вельмі павучальнай мы і завершым нашу сённяшнюю размову з кандыдатам гістарычных навук, аналітыкам Евгеном Красуліным. Праз тыдзень мы сустрэнемся ізноўку. Я нагадаю, што нашыя сустрэчы рэгулярныя, раз на 2 тыдні па аўторках, таму не прапусціце, а для гэтага подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставце свае падабайкі, націскайце на званочак, ну і калі для вас гэта бяспечна, то расшэрвайце нашыя размовы, каб як мага большая колькасць людзей іх паслухала, паразважала таксама над гэтымі тэмамі. Пішыце свае каментары. Для нас гэта важна, вашая падтрымка і саўдзел. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.